Добры дзень, паважаная студыя. Цяпер мы знаходзімся на маршы супраць тэрору. Гэта 85-ы дзень пратэстаў. 85, ніхто нават уявіць сабе не мог, што пратэст можа цягнуцца так доўга. Цяпер мы назіраем вакол нас людзей, якія рухаюцца ў бок усходу да бібліятэкі, каб пасля звярнуць на Каліноўскага і прайсціся маршам да Курапатаў, гэтага страшнага месца для ўсёй нашай Беларусі, калі 82 гады таму былі забіты вельмі шмат людзей, тысячы, десяткі тысячаў людзей, у тым ліку і культурных, грамадскіх дзеячаў, палітычных, вельмі вядомыя імёны. Можна сказаць, што на дадзены момант вакол нас рухаецца некалькі тысячаў чалавек, перыядычна скандуюць «Жыве Беларусь». Таксама мы можам назіраць, як машыны, праязджаючы па дарозе, чамусь рух не перакрыты. Машыны, праязджаючы па дарозе, падтрымліваюць гэтых людзей, якія сёння выйшлі на марш. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Вось, можа быць, мы можам з вамі паразмаўляць. Скажыце, калі ласка, спадарожніка тэлебачання «Белсат», дазвольце прадставіцца, так? Скажыце, калі ласка, чаму вы удзельнічаеце ў гэтым маршы? Я за правду, за справедливость, чтобы было мир, спокойствие, чтобы мои внуки могли жить спокойно и верили в хорошее будущее. И за смену власти. Освободить всех этих заключенных. Все, только за мир, за мир, за спокойствие. Скажыце, калі ласка, як вы можаце пракаментаваць гэту навіну з зачыненнем межаў? Ну, это я не знаю. Это я не знаю. Ничего не могу сказать. Ну, а калі вось наконт адстаўкі Караева, як думаеце, у прынцыпе, ці гэта можа быць у лепшы бок перамены, ці можа ў горшы, ці ўсё застанецца як ёсць, Ён такім жа просто показаў тое, што ён іх не ўважае, ён нікога не ўважае, як сваіх первые люди ягоныя, і ён іх паніжыў у должности, я так понимаю. О, значит, это для нас, можа, оно і лучше будзе. Але Караеў лічыўся вельмі жорсткім чалавекам, так, калі вось ён быў міністрам унутраных спраў, господи, так, МУСу, Я так. не откажусь, все равно по закону будут отвечать и перед Богом, и перед людьми. Дзякуй вам вялікі, добра Всего доброго. вам За мир. прайсціся, так. Дзякуй. Цяпер мы можам назіраць, так, як людзі ўсё яшчэ рухаюцца наперад, перыядычна па дарозе праязджаюць аўтазакі, таксама даішныя машыны, просяць не выходзіць на дарогу, не перакрываць праспект. Тут цяпер мы можам назіраць нейкі затор. Людзі крышачку запавольваюць крок. Са сцягамі, дарэчы, сёння, можна сказаць, мала людзей. Плакатаў таксама пакуль ні ў кога не бачна. Там наперадзе яшчэ мы можам назіраць сцягі на вудах паднятыя. Але вось там, дзе рухаемся мы, людзей у сцягах вельмі мала. Вельмі мала хто абазначаны так сімволікай. Хіба таксама гэта можна зразумець, што цяпер у любы момант цябе могуць спыніць, праверыць твае рэчы, і натуральна, калі знойдуць у цябе гэтую сімволіку, натуральна, яна будзе забратая і вас натуральна таксама могуць затрымаць надоўга. Як мы цяпер бачым, людзей усё часцей, часцей караюць сотнямі арышту. Ну вось штрафы, да, штрафы чамусьці ўжо амаль перасталі даваць. Я прапановую яшчэ з кім-небудзь паразмаўляць, падысці да каго-небудзь з гэтага натоўпу. Добры дзень, спадарожнікаў тэлебачання «Белсат». Можам вас на хвіліначку? Скажыце, калі ласка, чаму вы выходзіце на гэтыя маршы? За свободу за свою, за свободу слова, чтобы в стране. Ах, не знаю. Не умею я на камеру говорить. Ну а скажыце ўвогуле, што яшчэ трэба зрабіць для агульнай перамогі? Ці дастаткова проста выходзіць на маршы, паказваць, што нас шмат? Дастаткова. Трэба просто каждый день выходить. И думаю, что добьемся своего по-любому. Ну, если все будут выходить каждый день, то Не вижу причин, чтобы не получилось у нас. Потому что потихоньку режим падает, и все будет. Ну, вось глядзіце, таксама навіна тыдня, так, гэта адстаўка Караева. Як вы лічыце, для чаго гэта было зроблена? Ну, не знаю, наверное, не справлялся со своими полномочиями. Потому что люди как выходили, так и выходят. Ці чакаць ад новага міністру яшчэ больш жорсткасці, чым была з Караевым? Еще раз. Жорсткасці ці чакаць яшчэ большай? Ну вот, сегодня посмотрим. Будет видно тоже. Не знаем, что это за новый человек и как он будет действовать. Наверное, его поставили, чтобы он что-то поменял. Но я думаю, что у него ничего не получится. Ну а ўвогуле, як вы думаеце, вось навошта зачынілі нашы межы? Ці гэта проста паказальна неяк, мы можам чакаць у хуткім часе адчынення зноўку межаў? Вось, і навошта ўвогуле быў зроблены гэты крок? Ну, думаю, что это просто очередная показуха, так сказать. Просто все закрыть. Он же уже давно обещал, что все закроет, все перекроет. Ну, я думаю, что это ни к чему хорошему точно не приведет. Ці можа гэта азначаць тое, што яшчэ больш будзе затрымліваць людзей, караць, даваць менавіта ўжо не сотні, а ўжо караць па крымінальным кодэксе і не выпускаць гэтых людзей? Ну, всех не пересадишь. Я скажу, что так. Поэтому то, что они будут там, то, что там эти 30 суток дали, ну, ну и так мест не будет. Поэтому я думаю, что ничего не получится. Все это просто запугивание. Дзякуй вам вялікі. Добра прайсціся так. Ну вось цяпер мы ўжо амаль дайшлі да бібліятэкі. Людзі ўсё яшчэ рухаюцца ў той бок, далучаюцца з розных бакоў групкі людзей, кампаніі невялічкія, імкнуцца патрапіць сюды, ў гэтае шэсце, каб адчуваць сябе ў большай бяспецы сярод вялікай колькасці людзей. Таксама людзі імкнуцца не заставацца дзе-небудзь у хвасце калоны, таму што гэта можна назваць небяспечным, як паказвае практыка. Ну, ось, давайте яшчэ з вами спрабуем прайсці бліжэй да дарогі. Ось мы можам назіраць, як калона раздзялілася на дзве часткі. Адна пайшла па мосце у бок бібліятэкі, другая вырашыла прайсці знізу, не выходзячы на мост. Пакуль мы можам назіраць, што рух машын вельмі мала, але рух хіба не перакрыты. Хаця это толькі меркаванне, таму што гэта могуць быць машыны з двароў, якія рухаюцца, якія яшчэ не патрапілі на гэтыя кардоны і перакрыцці. Бо сапраўды вельмі мала машын можна назіраць цяпер. Так, мы хіба таксама будзем рухацца з той калонай, якая ідзе па левы бок ад моста, ад праспекта Незалежнасці. Таксама вось тут налепачкі вельмі цікавыя на слупы лепяцца. Вось: «Победили фашизм, победим лукашизм». Надпісы такія. Вось зараз мы вам пакажам такія налепкі, бел-чырвона-белы сцяг з гербам Пагоня таксама можам назіраць. І ўсё яшчэ так, сапраўды, нават яшчэ ніводнага плаката ў людзей мы не ўбачылі. Пакуль усё спакойна. Дарэчы, так, яшчэ хацелася б сказаць, што на праспекце вельмі мала міліцыянераў сёння. На дзіва, на плошчы Незалежнасці таксама няма увогуле ніводнага міліцыянера мы не заўважылі. І крышачку там па некалькі чалавек стаяла ўздоўж дарогі, пільнуючы хіба, як яны гэта называюць, бяспеку нашай краіны. Так, а вось глядзіце, ідзе бабуля з імправізаванай стужкай бел-чырвона-белай. Зараз давайте паспрабуем да яе падысці, паразмаўляць. Запытаемся, што таксама сталыя людзі ідуць маршам, гэта ж хіба складана. Вось і запытаем. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, чаму вы вырашылі выйсці на гэты марш? Ой, я выхожу с маршами пенсионеров и на воскресные иногда марши выхожу. Но это же невозможно терпеть уже. Это сколько может такое продолжаться? Эх, просто, ну, нет слов от этого безобразия, от этого беззакония, от этих репрессий. С каждым днем все хуже и хуже. Ну, сегодня вот только успели выйти и уже начали хватать. А ці бачылі вы самі на ўласныя вочы затрыманні? І што бачылі? Видела, видела, при мне вот. Пришлось во дворы уйти временно. Потом вот вернулась. А ці шмат людзей вы бачылі, затрымалі? Ну, при мне вот парни тянули, женщину, которая пыталась его защитить. Ну, они сзади шли, впереди шли, они охватили все так, что, ну, невозможно было. Много людей ушло в сторону. По дворам я даже через забор тоже перелезала. Ого, гэта ж складана, тым больш у вас узрост. Мне там мужчина помог. А потом вернулась, потому что, ну, сколько это можно терпеть? Як вы думаеце, чаму так жорстка абыходзяцца са сваім народам? Он его никогда не любил, Лукашенко, этот народ. А что вот эти вот молодые, которые в ОМОНах служат, я не знаю, за что они? За что они, за какие деньги, за какие квартиры они так могут поступать? А як вы думаеце, вось тое, што у адстаўку быў адпраўлены Караеў, ці будзе гэта на карысць народу з новым міністрам? Я думаю, ничего не будет на корысть. Пока будет Лукашенко, ничего, все только будет хуже и хуже. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся. Так, мы бачым, што людзі у падтрымку спыніліся кіроўцы, каб людзі не разбіваліся на дробныя часткі калоны. Усе разумеюць, што гэта можа быць небяспечным. Таму, бачыце, дазваляюць. Ой, усе бягуць, мы таксама. Незразумела, што там ззаду адбываецца. Паспрабуем прасунуцца на больш бяспечнае месца. Кажуць, што людзей пагналі. Але, як бачым, людзі спрабуюць трымацца адзін аднаго і не дазволіць, каб іх затрымалі, затрымалі іхніх паплечнікаў і тых, хто ўсё ж такі выйшаў на гэты марш. Мы можам цяпер назіраць вось калону, якая праходзіць бібліятэку. Людзі са сцягамі, але вы бачыце, сцягоў сапраўды мала. Цяпер мы ўжо амаль прайшлі бібліятэку, знайшлі, наконец, плакат, пакуль што першы, які нам трапіўся на нашым шляху. Зараз падыдзем з уладальнікам гэтага плакату, паспрабуем паразмаўляць. Добры дзень, прабачце, калі ласка, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Мы заўважылі ваш плакат, так? Скажыце, калі ласка, вось апішыце яго, што на ім напісана, чаму менавіта гэты надпіс? Знаете, не хочу сидеть, поэтому комментировать не буду. Вы уж извините. На другие вопросы, кроме вот этого комментария именно плаката, отвечу. А не побоялись увогуле тады з ім выйсці? Нет, здесь же нет ничего криминального. Понимаете? То есть, если я прокомментирую, там уже возможно будет. Поэтому, к сожалению, вы видите, мы с вами живем в полицейском государстве при фашизме. Я согласен со словами бывшего министра МВД Юрия Захаренко, который сказал, что это страшнее фашизма. И этим словам более 20 лет. К сожалению, наша действительность подтвердила его слова тогда, тогдашние слова. Скажыце, ці не страшна вам у прынцыпе выходзіць на гэты марш, бо, як мы можам бачыць, кожны раз, кожны марш, вельмі вялікая колькасць затрыманых людзей. Вось цяпер, дарэчы, мы можам назіраць, як аўтазакі рухаюцца, Я понял ваш вопрос. наперад, так, у бок, чакайце хвілінку, у бок Каліноўскага, невядома, ці спыняцца яны, ці пачнуцца тут затрыманні, ці іх проста пераганяюць крыху далей наперад, каб Перакрыць людзям дарогу і не даць падысці да Курапатаў. Так, ці не страшна вам? А я не вижу другого выхода. Понимаете, мы должны бороться за себя, за своих детей, внуков. Потому что так как то, что сейчас происходит, ну, в принципе, ну, это просто какой-то, не знаю, там, кошмар. То есть это только отрицательные какие-то слова. То есть, понимаете, А што вы можаце сказаць пра тое, што яшчэ у нас цяпер і межы зачынілі? Вот это беспредел, это какой-то, понимаете, Ну, пра што гэта можа дурость сведчыць? какая-то. Ну, Ці логікі- геноцид белорусов вот в реальном действии. Просто придурки там, понимаете, а страдаем мы, страдает наше будущее. То есть его уже у нас как бы украли, в моего поколения уже украли. Понимаете, сейчас я, в общем-то, борюсь больше не за себя, а за своих детей и внуков. И ведь стоит вопрос о потере независимости. Вот явно же он нас продает, потому что не просто так у нас сейчас здесь россияне. Смотрите, показали ОМОНовец Андрей Карпов, Санкт-Петербург, 86 года рождения. Он избивал нас здесь на улице. Телевидении 500 российских журналистов. Смотрел марш пенсионеров военных, смотрю вот эти шевроны российские. Да? Потом Ну, вось как-то. тое, што цяпер дружыннікі ходзяць, як вы ставіцеся да гэтага? Секунду, я расскажу, извините, еще. Я случайно открыл газету «Советская Беларусь» за 15 октября, и там такое, мол, не лезьте в наши дела, белорусов. Я смотрю, 8 отзывов, трое из них — это россияне. Простите, а какого отношения вы имеете? Или вы уже считаете, что мы ваша колония? Ну, сапраўды шмат хто так і лічыць, направду. Ну, к сожалению, да. Вот когда паралимпийцы принесли флаг в Рио, я сразу же дал комментарий. Значит, колония пронесла флаг метрополии. Вот. Увы, это так. Дзякуй вам вялікі, беражыце Всего сябе. доброго. Спасибо. Так, вось мы можам назіраць яшчэ жанчынку з рожкамі на галаве. Запытаемся ў яе, для чаго яна вырашыла такім чынам выйсці на сённяшні марш. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Хацелі б запытацца вось наконт вось вашага вось убрання, так, назавём гэта так. Чаму вось такім чынам вырашылі выйсці на марш? Дух, как уверенности в себе больше придает. Ці, Ну, это наколькі патрэбна зараз гэтая ўпэўненасць? Ну, я, например, каждый раз немножко боюсь. Или не немножко. Но все равно иду. И буду ходить, пока не победим. Чаму? Я против насилия. Я хочу жить в свободной стране. Хочу жить, не боясь ничего. И чтобы мои дети здесь жили, а не уезжали. Вось глядзіце, цяпер вось такая адна з галоўных навінаў, так, гэтага тыдня, гэта адстаўка Караева. Як вы лічыце, якая мэта гэтай адстаўкі? Ну, и как-то задумывались, но так и не приняли какого-то решения. Но время покажет. Судя по тому, что сейчас происходит, наверное, не справлялся со своими обязанностями, что будет дальше. Ці будзе больш жорстка цяпер з новым міністрам? Не хотелось бы. А как это будет на самом деле, я не знаю. Дзякуй вам вялікі, добрага дня. Так, паспрабуем рухацца далей. Цяпер зноў па дарозе едуць ДАІ, і за імі калона цэлая аўтазакаў, ваеннай тэхнікі, машынаў, а таксама бусікаў. Яны ўсе рухаюцца ў бок Уруша. Як бачыце, людзі незадаволеныя тым, што яны назіраюць, тым, што яны бачаць. Вось тут нават палічыць немагчыма, колькі машынаў цяпер сюды рухаецца. І што чакае наперадзе, ніхто не можа патлумачыць, зразумець і нават сабе ўявіць. Так, ну хіба так, дарэчы, мы ўжо, да, дайшлі да ўсходу, да Дана Мол. Знакаміты гандлёвы цэнтр, які ўпрыгожаны гэтай чырвона-зялёнымі колерамі. Тое, пра што казалі, пісалі вельмі шмат рэсурсаў, што, да, так безгустоўна. Не можа выглядаць гандлёвы цэнтр. Рухаемся далей. Вось спераду мы можам назіраць двух маладзёнаў, якія выйшлі са сцягам з надпісам «Брылевічы». Можа быць, зараз дагонім іх, запытаемся. Да, дарэчы, вось справа ад нас ідзе чалавек, які проста сам намаляваў бел-чырвона-белы сцяг. Гэта лайфхак цяпер, які модны, папулярны, таму што ад пачатку жніўня ў краіне знікла белая чырвоная тканіна ў крамах, таму што вельмі шмат людзей пачалі яе скупляць для таго, каб пашыць сабе сцягі. Таму вось такім чынам людзі вырашаюць пытанне адсутнасці тканіны ў крамах. Вось людзі рухаюцца. Мы бачым, нікаго не напалохалі гэтыя калоны з аўтазакаў, баявой тэхнікі. Людзі працягваюць свой рух. Зараз паспрабуем яшчэ каго-небудзь злавіць, паразмаўляць, чаму ўсё ж такі людзі выходзяць, працягваюць выходзіць. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, чаму вы вырашылі выйсці сёння на гэты марш? Ну, невозможно оставаться в стране. В стране такое творится. Надо как-то участвовать. В общем, вот. Як вы лічыце, ці дастаткова проста выходзіць на вуліцы, ці яшчэ нешта трэба зрабіць для нашай агульнай перамогі? Ну, тут особо ничего не сделаешь. Все пресекается на корне, поэтому. Мне кажется, у каждого свой процент, то, что он может сделать. Если ты можешь выйти своей семьей, выходи. Если можешь бастовать, бастуй. Надо все равно как-то отрицание какое-то обязательно делать. Потому что, ну, это нельзя, чтобы люди погибали в то время, когда меняется президент. Это невозможно, в голове не укладывается. Человеку нужно выходить на диалог. Он должен выйти и поговорить с людьми. Наколькі гэта магчыма, як вы думаеце? Вы знаете, я не хочу за него отвечать. Я просто хочу свои мысли высказать. Я знаю, что с людьми можно разговаривать и нужно разговаривать. И каждый человек, он готов идти на диалог, и он готов выслушать то, что, ну, хотя бы пути оправдания какие-то, ну, чтобы человек оправдался, может быть, объяснил, договорился. Ну, это необходимо сейчас сделать. Мы этого очень ждем. Ну, скажыце, вось тое, што цяпер яшчэ ў нас межы зачынілі, пра што гэта можа сведчыць? Я считаю, что это очень глупая ситуация по закрытию границ. Это ну, очень глупая ситуация и бессмысленная. И то, как наш президент оскорбляет и корёбит фамилии наших людей, то я считаю, что это на уровне какого-то детского сада. Правда. Вот ощущение такое, что человек пришел, ребенка обидели, и он всякими путями плюется, харкается, обзывается, закрывается. Вот, ну, у меня другого нет понимания этой ситуации. Дзякуй вам вялікі, беражыце сябе. Так, працягнем. Вось, глядзіце, яшчэ якая прыгожая дзяўчына ідзе ў марш. Скажыце, чаму вы сёння вось выглядаеце менавіта такім чынам? Мне кажется, то, что происходит на наших улицах, это реально разгон нечисти. И Хэллоуин как нельзя лучше подходит в данном случае. Таким образом, я выражаю то, что я вижу, и мое отношение к этому. А чаму ўвогуле удзельнічаеце ў гэтых маршах? Но мне кажется, любой здравомыслящий, разумный взрослый человек, который хотя бы немного понимает, что происходит, должен быть против. Ці не страшна вам? Страшно. Меня уже успели побить еще в августе, поэтому ничего Дзе, нового. як гэта было? Я ехала с работы на велосипеде, и пятеро бравых ребят в форме снесли меня с велосипеда. Это было в 6 утра, 10 августа. И одна на проспекте я, наверное, выглядела очень подозрительно. В конце концов, меня отпустили, но ощущения, конечно, были непередаваемые. Ну, подвернула ногу, там, понятное дело, синяки, ссадины, велосипед в ремонте. Ну, Ці падавалі нейкія скаргі, здымалі, можа быць, гэтыя пабоі? На тот момент еще не было фондов 10 августа. Плюс, естественно, никакой бумажки о том, что меня избили, о том, что сломали велосипед, у меня нету. Ну, а ці звярталіся вы ў бальніцу, можа быць? Нет, это было немножко потом уже небезопасно. Насколько вы знаете, Многие, кто пострадал во время разгонов, не обращались в больницу, потому что в больницах тоже были чистки. Узнавали, кто обращается за помощью, чтобы можно было привлечь к их ответственности. Походила с повязкой на ноге. Царапины сами зажили. Вот, хожу. Дзякуй вам вялікі. Да, спасибо вам большое. Так, трымайцеся. Ну вось такім чынам вось цяпер, як мы можам назіраць, такая атмасфера ў маршы. Тое, што будзе наперадзе, яно чакае нас наперадзе. Цяпер усё яшчэ спакойна. Як мы бачым, людзі рухаюцца, працягваюць свой рух у бок Курапатаў. Ну а там глянем, хто будзе нас чакаць і куды паехалі гэтыя калоны. Я думаю, мы таксама ў хуткім часе убачым. Жыве Беларусь, трымайцеся, хутка бачымся. Яшчэ раз добры дзень, паважаныя гледачы. Мы працягваем свой рух з калонаю, ужо павярнуўшы на вуліцу Каліноўскага. Як мы можам назіраць, тут вось вісяць плакаты за светлае будущее Беларусі на дрэвах. Людзі, бачыце, ідуць у бок Курапатаў, рухаюцца. Толькі што каля нас праехала вельмі шмат бусаў, аўтобусаў з сілавікамі. Таксама у бок Уручча, я так разумею, што гэта ўжо насустрач нам развернуцца дзе-небудзь каля Курапатаў. Паехала вельмі шмат ваенных машын, таксама аўтазакаў. Агулам там колькасць неверагодная, там каля 30-40, можа быць, машын некалькімі калонамі праехалі той бок. Цяпер вось мы можам чуць, як людзі пляскаюць у далоні, падтрымліваючы з падзякаю, падтрымліваючых кіроўцаў аўта. Іх таксама мы можам чуць, бачыць. Людзі паказваюць знак Віктары адзін аднаму, з машынаў бачныя рукі. Так, але мы працягваем рухацца наперад, паспрабуем таксама працягнуць наше апытанне людзей і даведацца пра тое. Вось, дарэчы, можам павярнуць галаву і ўбачыць са сцягам падтрымліваючага хлапца таксама. Бачыце, людзі тыя, якія не могуць выйсці з дому, спрабуюць шэсце, марш гэты падтрымаць хаця б са сваіх вокнаў. Цяперака так працягваем рухацца. Мы ўжо патрапілі, на жаль, амаль у канец. Вось бачыце, зноў едуць аўтазакі. Адзін пакуль праехаў, а перад ім даішная машына. Людзі спрабуюць ісці каб было больш бяспечна, праз двары. Нехта рухаецца ўсё уздоўж дарогі, нехта праз двары. Таксама мы назіраем тут шмат адчыненых пад'ездаў на ўсялякі выпадак. Жыхары пачынялі свае пад'езды. Вось мы не разумеем, што тут цяпер адбываецца. Так, добры дзень, спадарожніку тэлебачання Белсат. Скажыце, калі ласка, чаму вы сёння вось тут у гэтым маршы? Ну, потому что я уже больше не могу терпеть несправедливость. 26 лет продолжается беспредел. Людей сажают, убивают, мешают создавать общественные организации. У нас фактически умерла просто общественная жизнь в стране. Ну вось і цяпер калона чамусьці рухаецца. Вось людзі пачалі рухацца ў адваротны бок. Што там адбываецца цяпер? Честно говоря, я до сих пор не знаю, потому что нас разгоняли уже в нескольких местах. И поэтому фактически я просто иду за людьми. То есть сказать точно, куда мы придем, я сейчас не могу. А як думаеце, ці варта ўвогуле рухацца ў Курапаты, бо шмат хто кажа пра тое, што гэта небяспечна, там лес, там у прынцыпе мала куды можна бегчы? Ну, я бы сказал, что каждый, кто выходит на митинги, прекрасно понимает, что это опасно. Вот, и он рискует и своим здоровьем, в принципе, и даже своей жизнью, по сути. Ну, свобода – это понятное дело. Поэтому, конечно, лучше бы мы прошли где-нибудь в городе, потому что можно проникнуть во дворы, можно куда-нибудь убежать, потому что сопротивление мы оказать не можем физически. Вот поэтому, да, я согласен, что Куропаты не самый лучший вариант. Ну а скажыце, калі ласка, вось, што вы можаце яшчэ, як вы можаце пракаментаваць адстаўку Караева? Ну, собственно говоря, я думаю, это не настолько отставка, сколько просто переход на новые полномочия. То есть ему нужны просто люди на местах, которые могли бы навести порядок. Вот поэтому он от перестановки мест слагаемой суммы не изменяется. То есть он на своем месте все равно будет находиться, он будет подавлять в Гродно, если нужно, или где угодно, в принципе, людей. А як можаце пракаментаваць зачыненыя межы, таму што вось шмат хто кажа пра тое, што гэта маразм і ў прынцыпе незразумела. Для чаго, навошта гэта было зроблена? Ну, на мой взгляд, это такая своеобразная форма мести. То есть Евросоюз его не признал ни в каком виде, плюс ввел санкции, поэтому он сейчас пытается хоть каким-то образом ответить, потому что реальных механизмов давления на Евросоюз у него нету просто. И поэтому он опять-таки боится, что какие-то студенты приедут опять-таки поддержать протесты и так далее. То есть это просто месть, элементарная месть. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся. Спасибо. Так, а мы паспрабуем усё ж такі прайсці крышачку наперад і убачыць, чаму людзі спыніліся. Можа быць, запытацца, даведацца. Як бачыце, народ занепакоены тым, хіба што іх чакае. Бо ўсе бачылі гэтыя калоны, усе бачылі ту велізарную колькасць машынаў з сілавікамі. І хіба ўсе чакаюць хоць нейкай інфармацыі, усе запытваюцца адзін у аднаго, якая інфармацыя і што вядома з таго, што там ёсць. Але як з-за таго, што у нас тут з сувяззю праблемы, вельмі складана трымаць, быць у курсе таго, што адбываецца. Давайте глянем. Людзі стаяць, людзі так нешта. Тут чуем, нехта кажа у змацальні гука. Незразумела. Давайте запытаем. Ось яшчэ мы можам назіраць сцяг Копіша. Так, давайте да іх падыдзем. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, чаму спыніліся, чаму не рухаемся? Што вядома? Водомет там. Мы потеряли ориентир. Потеряли Немножко. Ориентир, да. Не можем никак слиться с колонной. Там стоит водомет дальше. Ну вот пока То, что разгоняют, не выжидаем. Дают спокойно погулять. А хочется просто спокойно погулять по своему мирному, свободному городу. И, как всегда, нас хотят опять разогнать, применить силу. Не хочется быть просто избитым, покалеченным, поэтому пока что стоим. Потому что если пойдешь на них, если они все там как черепашки-ниндзя, то я в обычной кофте, у меня вообще нет никакого оружия, ничего, кроме своего слова, которое я хочу донести, в принципе, и просто хочу вернуть свой голос, свою свободную страну, свой свободный город, и меня это просто уже раздражает, я не могу спокойно погулять, поэтому я здесь, никуда не уйду, пока что постою, но продолжу движение 100%. Добра, дзякуй вам. Беларусь. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся. Так, паспрабуем прайсці яшчэ крышачку далей. Людзі ўжо набываюць сабе падсілкаванне, каву, пад'есці. Вось, дарэчы, плакат, які мы здымалі зусім нядаўна, які нес адзін з мужчынаў, цяпер ужо паставіў гэты плакат тут каля дарогі, уздоўж дарогі, хіба каб большасць людзей магла яго ўбачыць, прачытаць. Вот так, канешне, людзі кажуць пра тое, што, малюючы плакаты і ідучы заўсёды пастаянна у маршы на гэтых прагулках, то гэты плакат бачыць толькі тое атачэнне, у якім ты ідзеш. Таму вельмі часта людзі спыняюцца ўздоўж дарогі, стаяць, чакаюць новых людзей, уже новае атачэнне, так, каб дэманстраваць свае плакаты і надпісы на іх. Так, працягваем рух. Бачым, людзі не ўсе спыніліся стаяць, каб пастаяць, паназіраць. Хаця шмат каго напалохала тое, што яны ўбачылі, вы чулі, так, што вадамёты ўжо выставілі, чакаюць людзей. Ну, давайте вось, можа быць, яшчэ да каго-небудзь звернемся і запытаемся пра ягоны ўдзел у маршы, як ён ці яна бачыць гэтыя падзеі, гэты тэрор, які адбываецца цяпер, той генацыд, як яго называюць цяпер, над народам. Давайте запытаем. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, чаму вы вырашылі прыняць удзел у гэтым маршы? Потому что неравнодушны к стране, то, что происходит. Вот поэтому решили. На вось назва маршу, так, супраць тэрору, ці згодны вы з тым, што сапраўды у нас адбываецца тэрор? Еще раз вопрос, простите. Марш называецца «Супраць тэрору», так, ці згодныя вы, што сапраўды у нас сёння адбываецца нейкі тэрор? Да, ну, безусловно, сейчас именно что происходит террор, которым только вот. Можем помочь тем, что выходим все вместе. Хоть что-то происходит в стране, потому что так терроризм ужасный. Ничего не можем сделать. Ну, вось шмат людзей спыняецца, чакаюць, што там наперадзе, бо вы таксама ж бачылі гэтую колькасць велізарную машынаў, так, якія паехалі. Ці не страшна вам цяпер рухацца ў той бок? Немного страшно, но все же, чем можем, хоть как-то помогаем. Што яшчэ варта зрабіць для таго, каб перамагчы? Сложный вопрос. Что еще можно будет? Наверное, только продолжать бороться, не отступать, и победим. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся. Так, бачым, так, на горку людзі забраліся, каб зверху глянуць, што адбываецца, і прасачыць за сітуацыяй. Нехта так спыняюцца, людзі спыняюцца, людзі чакаюць, людзі спрабуюць даведацца навіны. Вось давайце яшчэ падыдзем, які цудоўны хлопчык. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, чаму вы вось у такім выглядзе выйшлі на марш? Так получилось у нас. Как бы общий противник. И я солидарен со многими людьми, которые сегодня вышли, потому что это насилие должно прекратиться. Што варта зрабіць для таго, каб спыніць гэты гвалт? Ой, я вам честно скажу, я не знаю. Вось адстаўка Караева, як вы лічыце, яна на карысць нам пойдзе ці наадварот, ці будзе яшчэ больш жорстка? Я вам честно скажу, Караева скинули, и на него сейчас повесят все, что есть. Да. Вы думаеце, яго нават можна пасадзіць? Я уверен. Ну, закинут на него просто много всего, и все. Все, что сделал Александр, повесить на одного человека, и все, как обычно. И я считаю, что такое не должно быть в нашей стране. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся. Жыве Беларусь! Жыве. А так, бачым, людзі рухаюцца, пераходзяць дарогу, машыны спыняюцца, машыны падтрымліваюць. Так, хіба мы будзем рухацца разам з людзьмі, разам з гэтым натоўпам. Людзі спускаюцца з горкі, таксама ідуць сюды да большасці. І вось, як мы можам назіраць, вось, нехта зварочвае ў іншы бок, нехта выходзіць. Калона фарміруецца чарговы раз, нягледзячы на тое, вось, пра што нам ужо не адзін чалавек сказаў, паведаміў, нягледзячы на тое, як спрабуюць не дапусціць гэтага аб'яднання людзей і у вялікую колькасць, у вялікую калону. Мы працягваем свой рух з калоннаю. Цяпер можам глянуць ось такія налепкі «Спыніць гвалт», якія патрабуюць, людзі лепяць. Таксама нам паведамляюць пра шматлікія затрыманні і затрыманні людзей і перашкоды чыняцца для таго, каб людзі змаглі аб'яднацца ў адну вялікую калону. Мы ўжо праходзілі такую нядзелю, дзе калоне сфармавацца так і не ўдалося адной вялікай. Вось гэта выглядае прыкладна такім жа ж чынам. Цяпер людзі спрабуюць дварамі абыходзіць усе гэтыя перашкоды. Цяпер мы рухаемся ў бок вуліцы Гамарніка. Нават дзіўна, гэта ўсё так неяк выглядае. Бо звыклыя маршруты, але незвыклыя шляхі. Вось можна падысці да дзяўчат, вось тут з заплечнікам дзяўчына ідзе, на якой намаляваная ўжо такая папулярная Ева. Людзі скандуюць «Лукашэнка ў аўтазак», тое, што патрабуе народ ужо не першы месяц. Праўда, як бачым, пакуль яшчэ безвынікова. Добры дзень, скажыце, калі ласка, чаму вы сёння вырашылі выйсці на гэты З кім марш? размаўляю? Белсат. Ну, потому что мы. Ох, почему? Да потому что невозможно жить и ничего не делать. Невозможно сидеть тогда, когда что-то происходит. Вось глядзіце, марш называецца «Супраць тэрору», так? Вось ці сапраўды гэта тэрор цяпер адбываецца? Это оценочное суждение, которое сложно давать однозначно. Я считаю, что во многом да. Шмат хто казаў, што ўсё з-за таго, што былы міністр унутраных справаў, так, Караеў, сам па сабе вельмі жорсткі чалавек, таму ён і аддаваў такія загады. Як вы лічыце, ці нешта памяняецца з ягонай адстаўкай? Нет, я думаю, что не в Караеве дело. А ў чым? У кім? В той системе, которая существует, которая выстроена. Поэтому заменить одну пешку на другую или коня на другого коня, ну, то есть неважно, какого уровня фигура, все равно от этого шахматы не перестают быть шахматами. Ну, вось як вы можаце пракаментаваць зачыненыя межы? Смешно. Што гэта можа даць? Логично. Что это может дать? Что это может забрать? Скорее, наверное, такая постановка вопроса. А вот что это может дать? А что забрать? Не знаю. Ну, еще одну часть здравого смысла и последовательности в том, что говорится и что делается. Ну и может дать еще одну волну или всплеск возмущения. Ну, наверное, это, ну, не знаю, из того, что я вижу. Лена, ты дополняй, если что-то Да, есть. Я тоже не могу немножко дополнить. Мне кажется, что сейчас просто та ситуация, когда больше невозможно жить во лжи той системе, в которой мы были. И это та система, которую можно назвать словами «ну вы же сами все понимаете». Это те слова, которые все слышали всегда и отовсюду. Це сапраўды зразумелі людзі? Не все, но все больше и больше этого становится. Конечно. Да, все очевиднее и очевиднее. И если власть сейчас пытается вернуть обратно, устрашая в ту систему, в которой мы жили, чтобы просто устрашить. И закрытие границ – это очередное устрашение. Точно так же, как и все эти светошумовые гранаты и пули, просто чтобы все вернулись в стойло, по большому счету, и ушли исключительно в частную жизнь и не мешали осуществлять тот порядок, который выгоден тем, кто находится у власти. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся. Так, мы працягваем рухацца з калонаю. Як вось можам назіраць, «Лукашызм — дарога смерці». Скажыце, калі ласка, што вы хацелі сказаць гэтым плакатам? Ну, вы ж ведаеце, што ў 88 годзе выйшаў артыкул «Курапаты — дарога смерці», ну, які як бы праславіў Курапаты і засведчыў аб рэпрэсіях, якія адбываліся ў Савецкім Саюзе. І зараз, напэўна, мы ўжо тоже жывем у тых жа рэпрэсіях, і сама палітыка, якая зараз адбываецца, ну, можна ее так, напэўна, неафіцыйна акрэсліць як лукашызм, яна таксама, ну, рэпрэсіўная ў дачыненні да нашай нацыі, да ўсяго нацыянальнага. І, ну, а што мала людзей сталі ахвярамі гэтага рэжыму? Таксама немала. Ну і да таго ж сёння ж ужо 21 стагоддзе, не 20, і калі б было б магчымасць гэта ўсё скрыць, я думаю, што ахвяр было бы болей. Ці самі не баіцеся ісці вось цяпер у бок Курапатаў? Такое само па сабе месца страшнае, і тым больш мы усе бачылі гэтую тэхніку баявую, так, колькі туды паехала сілавікоў. Ну, саміх Курапат я не баюся, гэта, ну, не страшнае месца, гэта, ну, асвечанае крывёю месца, можна выразіцца так. А, ну, сказаць, што няма страху, канешне ж, ёсць страх, ну, калі нас паганяць. Як яго пераганяць? Ой, прабачце, як перамагчы гэты страх? Ой, ну, справа тым, што я лічу, што, ну, страх — гэта тое, чаго дамагаюцца лукашысты ад нас, каб мы баяліся. Таму што, ну, што як статныя жывёлы, так, яны же, калі драпежнік падыходзіць, яны ўсе такія баяцца і чакаюць, калі іх з'есць драпежнік. Ну, і вось такім жа чынам яны, ну, хочуць, каб і людзі былі з такімі же статкавымі пачуццямі. Ну, і іх просто трэба пераадольваць, паказваць, што мы, ну, нацыя, і тады я думаю, што рэжым падзе. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам. Трымайцеся. Так, вось працягваем рух. Людзі чамусьці пабеглі. Так, едуць бусы. Арцём, хадзі сюды. І мы можам назіраць бусы, якія пад'язджаюць разам з вадамётам. Вельмі на нізкай хуткасці людзі спрабуюць нехта спыніцца, нехта просіць спыняцца, хтосьці спрабуе абысці, адысці. Вось мы можам назіраць, уздоўж дарогі рухаюцца баявыя машыны з сілавікамі. Выглядае так, сапраўды не вельмі бяспечна, таму мы пастараемся, паспрабуем адысці крыху падалей. Так, вельмі страшна ўсё выглядае сапраўды. Таму можна зразумець гэты страх людзей, якія спрабуюць не патрапіць у гэты палон. Бо не так страшна, як кажуць людзі, апынуцца на сутках, як проста быць збітым, як мы бачым, вельмі шмат ужо такіх гісторыяў мы маем. Так, пра збітых і скалечаных людзей. Менавіта дзякуючы вось такім сілавым затрыманням. Так, давайце паспрабуем яшчэ падысці да людзей, запытацца. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, чаму вы вось удзельнічаеце ў маршы, так, і вось ці не страшна вам назіраць вось такімі карцінкамі? Страшна, наогул это страшна ўсім людзям. Але мы хочам чаго? Мы хочам справядлівасці і чэсных адносін да людзей, да сябе, для будучыні Беларусі. Для наших дзяцей. Бо мы тоже хочам, каб нашыя дзеці жылі ў веры, у праўдзе, у справядлівасці і каб нашай краінай кіраваў менавіта такі чалавек, у якога на першым плане, да, будуць гэтыя ценнасці, маральныя ценнасці, якія заложаны Богам з самага нараджэння. Вот. Мы глядзім, мы не баімся глядзець. Мы на гэта ўсё глядзім з болем. Гэта так душэўна, так балюча. Вечарамі, вельмі вечарамі плачуць многія людзі. Я ведаю, бо я з такімі людзьмі кантактую. І, ну, дай Бог, мы вельмі ўсе спадзяёмся на ўсіх, што і на Бога ў першую чаргу, што ў нашай краіне будзе панаваць закон. Ці магчыма гэтага дабіцца ўсё ж такі законным шляхам? Магчыма. Мы дзейнічаем толькі І законным толькі шляхам. законна. Ніхто ніякага закону не парушае. Ні аднаго чалавека сёння мы не бачылі, які б там шоў Ні п'яных, і што-нибудь ні нёс у руках нікого. или які-нибудь нарушаў гэты закон. Вось і ўсё. Мы ведаем, што ўсё будзе законна і ўсё будзе Дзякуй вам за дасцігнута. праўдзівае абвяшчэнне навінаў нашай Беларусі. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся, беражыце сябе. Так, вам таго ж. Так, паспрабуем выйсці зноў назад да дарогі. Як мы бачым, гэтая калона ўжо праехала, праехалі аўтазакі, праехалі гэтыя машыны з сілавікамі. Невядома, дзе яны спыняцца, канешне, але пакуль ім удаецца ўсё ж такі разбіць калону, не даць сабрацца людзям. На жаль, людзі ўжо не ведаюць нават, якімі шляхамі ісці і як дабірацца да канчатковай кропкі ў Курапатах. Хіба пакуль мы завершым наше вяшчанне і паназіраем яшчэ, што адбудзецца надалей. Таму будзем на сувязі. Бачымся. Марыя Арцыбашава. Зноў вітаю вас, паважанае грамадства. Цяпер мы знаходзімся на Лагойскім тракце, спрабуючы падабрацца да хоць нейкіх віраў падзеяў, але, як мы бачым, калоны да гэтай пары не змаглі аб'яднацца, людзі разгубленыя, людзі. Хто дзе цяпер ходзіць невялікімі групамі, нехта ўжо стаіць на Курапатах. На Курапатах, як нам толькі што паведамілі, пачаліся затрыманні за людзьмі, катаюцца на бусах проста па полі, ганяючы гэтых людзей і не даючы ім сабрацца ў нейкую вялікую групу, вялікую калону. Шмат хто ўжо цяпер кажа пра тое, што ўжо з-за гэтага разгону хіба гэта канец маршу. Паспрабуем з кім-небудзь паразмаўляць і запытацца пра гэта. Вось хіба ідуць. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, як вы лічыце, ці канец гэта маршу, ці ўсё ж таки людзі будуць спрабаваць прайсці далей? На сегодняшний день? Так. Думаю, будуць спрабаваць прайсці далей. Але вось мы бачым, як сілавікі перашкаджаюць сабрацца людзям, як ганяюць цяпер вось на Курапатах людзей на бусіках. Ці не баяцца людзі, бо так выглядае, быццам бы людзі ўжо спрабуюць разысціся? Ну, частично некоторые расходятся, но, конечно, как мы видим, они-то гоняют, потому что люди подходят и подходят. Ну, Я а вот які лично- зараз план, як вы думаеце? План? Ну, я не знаю. Я план не строю. Я вот выхожу выразить свою позицию, так сказать. Не страшно? Да ну как? В целом нет. Чего страшно? Страшно другое должно быть. Что? Если страшно ничего не делать. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся, так, добрага вам дня. Так, яшчэ вось паспрабуем каго-небудзь спыніць, паразмаўляць, запытацца, куды ўсё ж таки рухаецца гэтая калона, калі яе, конечно, можна такім чынам назваць, бо, канешне, выглядае не шмат колькасна. Прычым, як мы бачым, тут катаюцца бусы па горадзе, палохаючы людзей. У бусах сядзяць сілавікі ў шлемах. На Менскай кальцавой дарозе таксама стаіць вельмі шмат тэхнікі, аўтазакі у тым ліку і ваенныя машыны, якія мы ўжо прызвычаліся, што яны падвозяць гэтых сілавікоў на гэтыя гарачыя кропкі. Вось людзі яшчэ ідуць. Вось давайте паспрабуем падысці, вось чырвона-белы сцяг бачу. «Кунцаўшчына» хіба напісана на гэтым сцягу. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, куды цяпер рухаецца калона? Туды, по ходу рух калоны. Я яшчэ не ведаю, таму што інтэрнет няма. Але Курапаты ж у іншым баку, ці Я ведаю, да. Чаму так атрымалася, што людзі рухаюцца? Таму што там АМАП зганяе людзей. Што вы самі, можа быць, бачылі? Я прыехаў не так даўно, можа, паўгадзіны таму. Таму слыхаў недзе слыхаў громы, ну, это гранаты. І Гэта Ну, дзе, у вот якім так. баку? Якраз со стороны Курапат. І потым увидел, як людзі ўжо, основная колонна разбилась, и люди уже не пытались объединяться недзе Макдака, недзе Макдональдса. И вот уже вот все, что осталось в колонны, ідзе вось туды. Ці азначае гэта, што гэта ўсё, канец маршу на сённяшні дзень? Я не могу рабіць такія выводы. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся, будьце асцярожныя. Жыве. Таксама мы бачым, да, сапраўды калона атрымалася не вельмі шматлюдная. Людзей рухаецца ў гэтай калоне невялікая колькасць. Тут нават, можа, і тысячы не назбіраецца людзей. Давайте яшчэ паспрабуем паразмаўляем. Добры дзень. Скажыце, калі ласка, куды цяпер рухаецца калона, з якім намерам? Мы не знаем, если честно. Ну, там есть люди, которые ведут колонну, и мы за ними идем. І вось колькі чалавек прыкладна вось вы бачылі, вось цяпер рухаецца ў гэтай калоне, бо як мы Очень много. Там еще колонна вообще не заканчивается. Очень много людей. Прыкладна не ведаеце, так? Нет. Ну а скажыце, чаму асабіста вы выходзіце на гэтыя маршы? Чтобы прекратить насилие, чтобы вообще, в принципе, у нас закон стал настоящим, а не чисто на словах. То, что есть на бумагах, вообще неправда. Ну а як вы можаце ахарактарызаваць тое, што вось сёння адбываецца, так гэта разгоны, разбіццё калоны на некалькі невялічкіх калонаў? Ну, знаете, что я хочу сказать? Возможно, то, что у них не очень получается нас разогнать, потому что мы не уходим. Мы уже сплотились за это время, все люди в Беларуси. И это уже не так сильно подавляет нас, как раньше. Ці існуе страх гэты ў людзей? Возможно, есть, но он уже совсем не такой, как раньше. Дзякуй вам вялікі, беражыце сябе. Так, вось паспрабуем яшчэ глянуць, што там з хвастом калоны. Вось як мы пачулі, як нам сказалі, што там вельмі шмат людзей ідзе і хваста калоны не бачна. Але сапраўды да гэтага часу мы не можам зразумець, куды ўсё ж такі цяпер рухаецца гэтая калона. Бо намер быў адзін і, як мы бачым, дзякуючы нашым сілавым структурам, ведомствам, які пастараліся сёння як мага больш людзей напалохаць. Таксама вось мы чулі такую інфармацыю, што і з пейнтбольнымі аўтаматамі бачылі гэтых супрацоўнікаў, з якім намерам яны іх выкарыстоўваюць, але таксама чулі, што гэтыя аўтаматы былі выкарыстаныя. Куды ж ідуць людзі? Давайте, можа быць, паспрабуем яшчэ паразмаўляць, запытацца. Так, давайте. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, Добры дзень. куды цяпер рухаецца калона, бо мы не можам зразумець. На Мирошниченко был разгон. Точно Белсат? Хорошо. На Мирошниченко был разгон, и все разворачиваются, идут в центр. Вы бачылі гэты разгон? А, нет, я подошел, когда люди уже шли оттуда. А ці чулі, можа быць, пра колькасць затрыманых людзей, можа быць, нехта... Филимонова 200 вроде было. Возле ИСЗ. Ці не страшна вам ісці вось цяпер рухацца ў калоне, таму што сёння сапраўды вельмі шмат кропак гэтых затрыманняў? Ну, тут нормальное место, во дворы можно убежать. Не страшно уже. Ну а як вы лічыце, ці шмат людзей пайшло на Курапаты ўсё ж такі? Ці развярнуліся? А я думаю, много не успело дойти. Ну, прямо до Куропат сложно было. Потому что вот путь, вообще маршрут был настолько заранее про него сказали, что ментам была возможность подготовиться ко всему этому. И там разогнали уже даже с самого начала где это, на часовом заводе уже разгоняли. Ну, а Там спереди и сзади подогнали. Ну скажыце, вось такі разгон сённяшні ці можа азначаць гэта вось і характарызаваць працу новага міністра ўнутраных справаў, ці гэта ў прынцыпе не важна? Да нет, не важно, наверное. Ну, у них всегда цель одна – разогнать. Они просто пробуют разные методы, и все. Ну а што вы можаце яшчэ, можа быць, сказаць пра тое, што нас межы цяпер зачынілі? Як вы думаеце, якая мэта гэтага? Чтоб все остались и боролись здесь с режимом. Наверное, такая цель, да. Все оставайтесь. Может, это саботаж такой у них. Ну, интересно. Не знаю. Дзякуй вам вялікі, беражыце сябе. Так, ну вось бачыце, мы пачулі, чаму калона развярнулася. На жаль, пакуль мы не ведаем маршруту новага, будзем сачыць за тым, што і як адбываецца цяпер у горадзе. Заставайцеся з намі. Вось цяпер мы рухаемся разам з калонаю, якая ідзе па Лагойскім тракце, кудысьці ў бок суда Савецкага раёну. Паспрабуем ўсё ж такі даведацца, ці вядомы ўжо цяпер маршрут людзям і куды мы ідзем, усё ж такі з якой мэтаю. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Выбачайце. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, ці вядома, вось куды цяпер рухаецца гэтая калона? Вот лично я не знаю. Не ведаем, на жаль. У нас нормальное, хаотичное, организованное движение. Я, на жаль, спазнілася сёння на марш, але калі яшчэ дома карысталася вайфаем, то пабачыла, што такі даволі жорсткі быў разгон на Маскоўскай недзе. Паміж Маскоўскай і Усходам, і потым прыехала ўжо, метро адкрылі каля мяне, там бліжэйшая станцыя, я даехала ад свайго дому да Акадэміі навук. На Акадэміі навук я села ў метро, даехала. Ці бачылі вы якія-небудзь затрыманні, разгоны? Пакуль не. Толькі бусы гэтыя тыповыя ціхарскія ехалі там ужо ў Зялёным Лузе. І я прыехала на Маскоўскую, нікога не было, але я бачыла, што там быў гэты разгон. Ну, яшчэ по інтэрнэту, калі дома ад вай-фая могла падключыцца. Потым я села на аўтобус і таму што пачула, што калона павінна рухацца ў Курапаты, ў Зялёны Луг. І села і пабачыла тут, не даязджаючы да Каліноўскага, вось не даязджаючы да Зялёнага Луга, што ўжо шмат людзей збіралася, як я зразумела, калі разагналі, то людзі пахаваліся па дварам і дварамі неяк рухаліся ўжо у Ну, накірунак Зялёнага Луга. Скажыце, калі ласка, чаму вось асабіста вы выходзіце на гэтыя маршы? Якая ваша мэта? Таму што мне не падабаецца тое, што адбылося ў краіне, калі адбыліся выбары, што там былі гэтыя жорсткія фальсіфікацыі, што, ну, не можа быць, калі столькі людзей выходзяць на маршы, выходзяць на гэтыя маніфестацыі. Ну, не верыцца, што ён мог набраць 83%. Таму што і таму увесь гэты фашызм, калі б'юць, калі жорстка збіваюць маладых хлопцаў, нават дзяўчат, нават людзей ужо не маладога веку. Гэта ненармальна, гэта не павінна быць у цывілізаванай еўрапейскай краіне. І гэта я хачу жыць не так, як зараз жывем мы. Калі ў мяне будуць дзеці, я не хачу, калі яны пойдуць в школу, чтобы на іх апранулі гэты так званы дзелавой сцулядзення. Вось гэты уродлівы. І я хачу мець магчымасць вандраваць па свеце без віз. Не хачу прыніжацца ў амбасадах і дрыжаць, ці дадуць гэтую візу ці не. Хачу, каб як у цывілізаваных Ну, як вы краінах. думаеце, навошта ў прынцыпе нашы межы зачынілі? Я думаю, што гэта толькі такая нагода, гэты кавід і іншыя, таму што вясной наш галоўны, ён крычаў грамчэй за ўсіх. А нам по барабану гэты кавід, усе зачыняюць, а мы не будзем. Ну, яны баяцца, што нехта там прыедзе, у яго ж фобія. Там ці з Польшы, ці з Літвы, ці яшчэ адкуль, нейкія там куклаводы, як ён кажа, гэтыя ўсе. Ну і ён жа даў гэты загад не пускаць у Беларусь студэнтаў, якія вучацца за мяжой. Дзякую, выбачайце, мы пойдзем далей. Так, трымайцеся. Так, верым, можам, пераможам. Так, вось мы тут можам таксама чуць, як машыны, якія едуць па дарозе разам, рухаючыся разам з калонаю, бачым, вось калона не толькі ідзе па адным баку дарогі з намі, але яшчэ і на іншым баку ёсць людзі, якія нясуць у руках сцягі і рухаюцца таксама ў тым самым напрамку, куды рухаемся мы. Цяпер вось мы ўжо знаходзімся каля будынка савецкага суда. Людзі вось Ему прям уверенность вообще такая интересная. Бачым, так, калоны чамусьці не ідуць разам. Неяк зусім мала людзей. Давайте пройдзем ім насустрач. Вось чуеце, так. Людзі скандуюць: «Жыве Беларусь», людзі пляскаюць у далоні. Мы бачым, як над гэтай калонай лунае бел-чырвона-белы сцяг з гербам Пагоня. Вось яшчэ паспрабуем паразмаўляць тут з людзьмі, якія рухаюцца ў гэтай частцы калоны. Можа быць, даведаемся яшчэ што-небудзь новае. Добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат» з такім пытаннем да вас. Куды цяпер рухаецца калона, як вы думаеце, ці, можа, ведаеце? Не ведаем, куды рухаецца калона. Але вы ідзеце, так, чаму? Куды рухаецца калона? Да, ну куды рухаецца калона? Наверное, домой рухаецца. Там задерживают везде, гоняют. Ці бачылі, можа быць, вы самі нейкія затрыманні? Не, мы не дошли. Мы не бачылі. Ну, только тэлефанавалі нам, что там людей затрымліваюць. Як думаеце, чаму сёння так жорстка абыходзяцца з людзьмі на вось маршы, тым больш з такой назваю «Супраць тэрору»? По-моему, заўжды было жорстка, только по-рознаму. Не ведаю, не могу адказаць. Што трэба зрабіць, каб спыніць гэты тэрор? Хадзіць, хадзіць і хадзіць. Дзякуй вам вялікі, трымайцеся. Дзякую. Так, вось можам спыніцца, паглядзець яшчэ так на гэтую частку калоны. Яна сапраўды ўжо выглядае больш пазітыўна. Але, як мы бачым і чуем, людзі да гэтай пары не ведаюць, у якім кірунку яны рухаюцца, хіба пра гэта ведаюць толькі на пачатку калоны, можа быць, там ідзе проста інфармаванне людзей пра небяспеку, дык вось, каб больш бяспечна было для людзей, было вырашана прайсціся менавіта такім маршрутам. Давайте, можа, яшчэ падыдзем да каго-небудзь. Вось, дарэчы, давайте. Добры дзень. Спадарожнікаў да тэлебачання «Белсат». Хацелі яшчэ запытацца пра вось сцяг. Чаму менавіта такім чынам, чаму не пашыты, як незвычайны? Ну, на самом деле, это вот мой личный хендмейд, то есть я прям хотела создать какой-то прям такой флаг, который я буду складывать аккуратненько и детям, своим внукам рассказывать, потому что вот, смотри, этот флаг, я с ним ходила на войну с цветами и так далее. То есть это обычная простынь, причем простынь из моего детства. Вот, мы с мамой ее прошили и взяли обычную краску и валиком вот так вот провели полоску, потому что, мне кажется, она четко отражает события в моей стране. Это можно сказать, что это как бы очень похоже на действия силовиков, да, вот именно таким путем они расправляются с нормальным мирным народом, то есть проливается кровь мирных людей, поэтому и именно этот флаг, мне кажется, очень хорошо отражает ситуацию в стране, и он меня закаляет, как и люди на улице, идти дальше, идти вперед к победе. Дзякуй вам вялікі. І вам. Так, да сустрэчы, трымайцеся. На жаль, мы не паспелі вам паказаць, што па дарозе працягваюць рухацца бусікі, аўтобусы. О, добры дзень, спадарожнікавае тэлебачанне «Белсат». Скажыце, калі ласка, што гэта за сцяг у вас такі ў руках? Это флаг Хабаровского края. Чаму вы выйшлі з ім? Потому что я солидарен с хабаровчанами и их стремлением отстаивать свой выбор. Они выбрали своего губернатора, но Кремль решил, что они знают лучше, они просто нагло у них забрали его и посадили по надуманному делу. Они этого не потерпели, и они выходят на улицу, чтобы отстаивать свой выбор. И вот они уже больше 100 дней отстаивают, я с ними солидарен, с их стремлением, с их смелостью и упорством, которое они проявляют. Я надеюсь, что рано или поздно они добьются своего. Скажыце, а чаму важна, у прынцыпе, выказваць сваю салідарнасць? Чтобы люди знали, что они не одни, что где-то далеко у людей есть такие же проблемы, и что они понимают их, они сочувствуют тому беспределу, который происходит в их городах, и они проявляют с ними солидарность, чтобы поддержать поддержку. Дзякуй вам вялікі за тое, што вы салідарныя з людзьмі, якім сапраўды цяпер складана так жа ж, як і нам, беларусам, у гэтай, не пабаюся гэтага слова, хіба ўжо вайне супраць народу, якую чыніць сённяшняя улада, сённяшняя дзяржава. Так, хіба мы да гэтай пары не можам убачыць хваста калоны. Людзі ідуць, людзі далучаюцца да гэтай калоны. З іншага боку дарогі таксама шмат людзей. Хіба пакуль на гэтым усё. Трымайцеся, будзьце разам з намі. А з вами была Марыя Арцыбашева спецыяльна для «Белсату».